Добрый дзень! А ці ведалі вы, што мапы былі вынайдзеныя раней за пісьменнасць? Самыя старажытныя выявы навакольных земляў знойдзеныя сярод наскальных малюнкаў, створаных старажытнымі людзьмі некалькі тысячаў гадоў таму. Ім было жыццёва неабходна арыентавацца на мясцовасці, ведаць размяшчэнне ўчасткаў для палявання і рыбалкі, паселішчаў, шляхоў вандровак і гэтак далей. Хаця б для таго, каб ведаць, як вярнуцца дадому. А яшчэ людзям было важна ведаць не толькі, што знаходзіцца за бліжэйшым узгоркам ці лесам, але і як у цэлым уладкаваны свет. Свае веды і ўяўленні аб будове свету людзі часцяком малявалі на картах. Складаныя ж яны стварэнні. Сёння я распавяду вам пра некаторыя старажытныя мапы. Самая старая з вядомых нам карта свету была знойдзеная пры раскопках у Месапатаміі. У яе цэнтры размешчаны Вавілон, праз які працякае рака Еўфрат. Побач знаходзяцца краіны і гарады Урарту, Асірыя, Сузы. Горкая рака атачае намаляваныя на гэтай мапе землі. За ёй знаходзіцца некалькі выспаў, якія пазначаныя трыкутнікамі. Верхні востраў – цёмная зямля, дзе не бачна сонца. Злева – востраў, дзе крылатая птушка не гняздзіцца. Магчыма, гэта пустыня. Справа – зямля, дзе жыве рагаты бык, які нападае на чалавека. А на адваротным баку таблічкі можна прачытаць гісторыю пра бога Мардука, які перамог багіню сусветнага акіяна Тыямат і стварыў з яе цела неба, зямлю і дзве вялікія ракі – Тыгр і Еўфрат. Карта старажытнагрэцкага географа Гекатэя Мілецкага падобная на вавілонскую. Акіян атачае зямлю, якая складаецца з трох частак – Еўропы, Азіі і Лівіі. У цэнтры, вядома, размешчана Грэцыя. На сярэднявечных еўрапейскіх мапах заселены свет звычайна атачае сусветны акіян. Ён складаецца з трох частак – Еўропы, Афрыкі і Азіі, падзеленых міжземным і Чырвоным морамі. Такая схема свету заснаваная на біблейскім паданні пра падзел свету паміж сынамі Ноя. Ной быў тым самым чалавекам, які выратаваў сваю сям'ю і па пары жывёлаў кожнага віду ў часе сусветнага патопу. А калі ён састарыўся, то падзяліў свет паміж сваімі сынамі Сімам, Хамам і Яфетам. Гэта эпсторфская карта, створаная ў 13 стагоддзі ў бенедыктынскім манастыры Эпсторф на поўначы Германіі. На вялізным квадраце намаляваныя сотні малюнкаў, якія паказваюць гарады, жывёлаў і міфічных істотаў і больш за 1600 надпісаў. Зямля прадстаўленая ў выглядзе цела Хрыстова. Галава Хрыста ў версе карты – гэта ўсход. Там жа знаходзіцца і райскі сад, у якім жылі першыя людзі – Адам і Ева. Рукі, павернутыя далонямі да гледача, размешчаныя на поўначы і поўдні. Унізе карты намаляваныя ногі. Гэта захад. У цэнтры мапы горад Іерусалім, святое месца для ўсіх хрысціянаў. А ў ніжнім левым куце намаляваныя і беларускія тэрыторыі – рэкі Дняпро і Дзвіна, горад Полацак. Лёс эпсторфскай карты сумны. Яе арыгінал згарэў у 1943 годзе ў часе бамбёжкі Гановера. Захаваліся некалькі яе копій, створаных у 19 стагоддзі. А ці былі ў старажытнасці мапы, якія дапамагалі б людзям арыентавацца падчас іх вандровак? Безумоўна. У старажытным Рыме была пабудаваная разгалінаваная сетка дарог, якія злучалі паміж сабой усе часткі вялікай імперыі. Па іх купцы дастаўлялі тавары, а кур'еры – лісты ва ўсе куткі імперыі,
рухаліся войскі і мірныя вандроўнікі. Да нашага часу дайшла сярэднявечная копія Пёйтынгеравай табліцы, створанай у Рымскай імперыі не пазней за 5-е стагоддзе нашай эры. На скрутку намаляваныя гарады, пераправы, крыніцы пітной вады, цэнтры паломніцтва і іншыя аб'екты з рымскімі дарогамі, якія іх звязваюць. Уявіць, як уладкавана заселеная зямля, гледзячы на Пёйтынгераву табліцу, складана, але ў ёй была інфармацыя, карысная для старажытных падарожнікаў. Тут мы бачым дарогі ў Францыі, у Аліманіі, цяперашняя Германія, горад Рым, Канстанцінополь, цяпер Стамбул, а таксама выспу ў Чорным моры, якую, згодна са старажытнагрэцкай легендай, стварыла багіня Фетыда, каб пахаваць там свайго сына Ахілеса, які загінуў у Траянскай вайне. Сучасная назва – востраў Змяіны. У 13-16 стагоддзях былі распаўсюджаныя марскія карты партуланы. На іх у першую чаргу адлюстроўваліся парты, бухты, прыбярэжныя скалы, мелі, рэкі і іншыя аб'екты, важныя для мараплаўцаў. Перад вамі самы стары з захаваных партуланаў – пізанская мапа. На ёй добра бачная сетка румбаў, якія вызначаюць з дапамогай компаса. Адзін з самых вядомых партуланаў – каталонскі атлас. Ён складаецца з 12 аркушаў пергаменту. Два першыя аркушы змяшчаюць тэксты, прысвечаныя будове зямлі і навакольнай прасторы, а таксама практычныя парады мараплаўцам. Астатнія аркушы – гэта карта партулан вядомага ў той час еўрапейцам свету, Еўропы, Паўночнай Афрыкі і большай часткі Азіі. Акрамя інфармацыі, неабходнай для навігацыі, гэтая мапа змяшчае масу звестак рознай ступені дакладнасці аб краінах, народах і іх царах, аб біблейскай і найноўшай гісторыі, флоры, фауне і гэтак далей. Давайце паглядзім на яшчэ адзін партулан – карту Піры Рэіса. Адмірал турэцкага флоту Хаджы Мухіддзін Піры ібн Хаджы Мехмед вядомы сваімі дакладнымі і падрабязнымі навігацыйнымі картамі Міжземнага мора. У 1513 годзе ён стварыў мапу свету, фрагмент якой захаваўся да нашага часу. На ім намаляваная паўднёвая частка Атлантычнага акіяна, якая ўключае Пірэнейскі паўвостраў, Заходнюю Афрыку, Карыбскія выспы і ўсходняе ўзбярэжжа Паўднёвай Амерыкі. Некаторыя даследчыкі лічаць, што на гэтай карце паказана ўзбярэжжа Антарктыды, і гэта пры тым, што гэты мацярык быў адкрыты толькі праз 300 гадоў. Даўней людзі лічылі, што моры і акіяны абавязкова хаваюць мноства небяспечных пачвараў. Разгледзім падрабязней старажытную мапу Паўночнай Еўропы, створаную шведскім дыпламатам і пісьменнікам Олафам Магнусам. На гэтай карце можна ўбачыць мноства цікавых і цалкам рэальных дэталяў. Людзі палююць, ваююць і гандлююць паміж сабой. А ў ніжнім правым куце гэтай мапы мы бачым горад Вільню, нагружаныя таварамі судны, што плывуць па рацэ да мора, і караля Жыгімонта Старога, які сядзіць на троне. А яшчэ на ёй намаляваныя выдуманыя істоты. Шматвокая марская свінка, злыя кіты, якія пагражаюць мараплаўцам, марскі змей, які нападае на карабель, кракен,
гіганцкі марскі монстр з рысамі кальмара і маржа, а таксама загадкавая істота з галавой савы. У 1482 годзе нямецкі картограф Мікалай Германус стварыў Пталемееву карту. На ёй прысутнічае сетка з паралеляў і мерыдыянаў. У сваёй працы Германус выкарыстоўваў лацінскі пераклад трактатаў самага вядомага географа антычнасці Клаўдія Пталемея. Пталемей лічыў, што любы геаграфічны аб'ект на зямлі можа быць дакладна адлюстраваны на мапе з дапамогай каардынат, а менавіта значэнняў шыраты і даўгаты. Яму ўдалося вызначыць каардынаты мноства населеных пунктаў у Еўропе, Азіі і Паўночнай Афрыцы. А зараз вы бачыце карту свету, зробленую выдатным фламандскім географам і картографам Герардам Меркатарам. Яна вельмі падобная на сучасныя мапы, для стварэння якіх выкарыстоўваюць так званую праекцыю Меркатара. Гэта такі спосаб адлюстравання зямнога шара на плоскасці, пры якім куты і формы аб'ектаў не скажаюцца, а памеры захоўваюцца толькі на экватары. Чым бліжэй да полюсаў размешчаны геаграфічны аб'ект, тым больш яго памеры на карце адрозніваюцца ад сапраўдных. Сябар і калега Меркатара, Абрахам Артэлій, першым склаў і ў 1570 годзе апублікаваў геаграфічны атлас. Давайце пагартаем гэты атлас. На яго старонках мы бачым мапы мацерыкоў, асобных краін, у тым ліку Польшчы. На гэтай карце можна знайсці і многія сучасныя беларускія гарады, напрыклад, Слонім, Капыль, Ражанка. Але значна больш дэталёва можна вывучыць геаграфію Вялікага княства Літоўскага на радзівілаўскай мапе 1613 года. Яна была створаная па ініцыятыве князя Мікалая Радзівіла-Сіроткі, аднаго з самых уплывовых дзяржаўных дзеячаў канца 16 стагоддзя. На карце пазначана больш за 1000 населеных пунктаў, больш за 300 з якіх знаходзяцца на тэрыторыі сучаснай Беларусі. На ёй схематычна намаляваныя замкі і храмы, якіх так шмат, што лёгка зразумець, чаму раней Беларусь называлі краінай замкаў. На жаль, гісторыя бязлітасная. У нашыя дні толькі мапа 400гадовай даўніны захоўвае памяць аб большасці з іх. Дарэчы, радзівілаўская мапа ўпершыню была надрукаваная ў Амстэрдаме галандскім картографам і выдаўцом Вільямам Янсенам Блау. Ім жа у 1617 годзе была выдадзеная карта Амерыкі, на якой мы бачым і Фларыду. А ў канцы свайго кароткага апавядання я хацеў бы пазнаёміць вас з некалькімі кур'ёзнымі мапамі. Тэолаг і географ Генрых Бюнтынг адлюстраваў на сваіх картах Еўропу у выглядзе каралевы, Азію, як крылатага каня Пегаса, а ўвесь свет у форме трылісніку. Такі ж элемент знаходзіцца на гербе яго роднага горада Гановера. У 16-17 стагоддзях Нідерланды вялі вызваленчую вайну за незалежнасць ад іспанскага панавання. На мапах таго часу паўсталыя правінцыі Фландрыя, Галандыя, Люксембург і іншыя адлюстроўваліся ў выглядзе магутнага льва з мячом у лапах. На гэтай карце 1648 года у выглядзе льва з мячом прадстаўленая толькі адна з правінцый – Галандыя. А вось карыкатурная мапа, на якой паказаная палітычная куламеса ў Еўропе напярэдадні 20 стагоддзя. Напрыканцы, я хацеў бы падзякаваць майму лепшаму сябру Джэміні, які стварыў некаторыя малюнкі для гэтага кароткага апавядання, а таксама Вікіпедыі, невычэрпнай крыніцы інфармацыі пра ўсё на свеце, у тым ліку і пра мапы.